Чаму Лукашенко не паверыў сваім вайскоўцам, з якім бізнесам звязаныя яго сярэдні сын і нявестка, а таксама што робіць Мікалай Карпянкоў і чаго патрабуе Рыгор Азаронак. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко запускае ракеты. Ён прыехаў з нечаканай праверкай на цэнтральны камандны пункт ваенна-паветраных сілаў і войскаў супрацьпаветранай абароны. Мінулы раз ён быў тут год таму. Таксама ў маі адразу пасля сваёй хваробы у вельмі кепскім стане і з перабінтаванай рукою. Цяпер жа Лукашенко бадзёры, праўда, чамусьці ўжо не ў вайсковай форме, а ў цывільным. Спецыяльна для яго вайскоўцы паказалі працу разведкі і рэагавання на раптоўныя пагрозы. Праўда, не абышлося без прыколаў. Лукашенко адзначыў, што праверка яму вельмі спадабалася і вайскоўцы малайцы, але прызнаўся, што не разумее, гэтыя поспехі шчырыя альбо проста пастаноўка, каб яго супакоіць. Молодцы. Одно только. Если это все вот неожиданно, внезапно и честно. Если так, то да. Это не просто впечатляет, а это прилично. Будут результаты объективного контроля. Тогда мы окончательно подведем итоги Министерства обороны. Так, Виктор? Поэтому у меня одна только настороженность, чтобы это было честно. Пакуль Лукашенко запускае ракеты, яго нявестка запускае ў Беларусі радыё «Шансон». Гэтае радыё з'явіцца ў Беларусі ўжо ў верасні і вяшчаць яно будзе круглыя суткі. Рэпертуар зразумелы ўжо з назвы, але самае цікавае тут, хто стаіць за гэтым праектам. Пра гэта расказала выданне «Бюро». Схема складаная, але сачыце уважліва. Запускае новая радыёкампанія пад назвай «Музычная частота». Яна зарэгістраваная зусім нядаўна, у канцы мая 23-го года, і паспела ўжо запусціць две радыёстанцыі Супер FM і Душэўнае радыё. За паўгады 23-го года музычная частота зарабіла амаль 200 тысяч рублёў чыстага прыбытку, а гэта больш за 60 тысяч еўра. Але ж хто стаіць за гэтай фірмай? Дзяржава, а таксама сваякі і падначаленыя Лукашэнкі. 21% кампаніі знаходзіцца ва ўласнасці рэспубліканскага культурна-асветніцкага цэнтра ўпраўлення справамі Лукашэнкі. Яшчэ 30% у дзяржпрадпрыемства «Дом прэсы», якое належыць Міністэрству інфармацыі, і 49% належыць фірме пад назвай «Музычная медыакампанія». Раней расследавальнікі высветлілі, што пасаду намесніка дырэктара ў гэтай музычнай медыакампаніі займае Тацяна Кулакова. Гэта родная сястра Ганны Лукашэнкі, жонкі Дмітрая Лукашэнкі, якую шырокая публіка ведае як Ганну Сялук, аўтарку крынжовых праўладных песен і гімна пракуратуры. Сама ж музычная медыакампанія належыць двум юрасобам – Палацу Рэспублікі, кіраўніцтва справамі Лукашэнкі і прыватнай кампаніі ANSL Production. Але апошняя фірма таксама не такая ўжо і прыватная. Яна запісаная на Андрэя Урублеўскага. Гэта падначалены сярэдняга сына Лукашэнкі Дмітрыя, а Дмітрый, нагадаем, муж той самай Ганны Сялук. Расследавальнікі мяркуюць, што Урублеўскі выконвае ў ANSL Production функцыю намінальнага ўладальніка, каб схаваць удзел у кампаніі жонкі свайго патрона, то бок Сялук. Ускосна на удзел нявесткі Лукашэнкі таксама указваюць два моманты. Першы – гэта назва той кампаніі – ANSL. Гэта вельмі нагадвае абрэвіатуру з яе ініцыялаў – Анна Сергеевна Лукашенко. І па-другое, зусім нядаўна Ганна Сялук стала лаўрэатам расійскай прэміі «Шансон года 24», а заснавальнікам гэтай прэміі выступае расійская радыёстанцыя «Шансон», якую ў 15-м годзе выкупіў расійскі алігарх і сябар Лукашэнкі Міхаіл Гуцырыеў. Прычым, калі вы мяркуеце, што радыёстанцыі гэта проста забаўкі для сваячкі Лукашэнкі, тыпу «хай балуюцца, абы не сумавала», то хочам вас расчараваць. Усё максімальна сур'ёзна і кампаніі, якія звязаныя з гэтым радыё, прыносяць добрыя грошы. На балансе ANSL Production пад канец фінансавага года аказалася больш за 1,5 мільёна рублёў. Гэтая сума пазначаная бухгалтэрыяй як даходы будучых перыядаў. Музычная медыакампанія яшчэ больш прыбытковае прадпрыемства. У 23-м годзе выручка гэтай фірмы склала 6,5 мільёнаў рублёў, альбо крыху больш за 2 мільёны еўра. Чысты прыбытак кампаніі у тым жа годзе склаў амаль 1,5 мільёна рублёў, альбо 450 тысяч еўра.
Кепскі знак для Лукашэнкі. З'явілася інфармацыя, што 9 мая па ўсёй Беларусі пройдуць акцыі прарасійскіх актывістаў. Гаворка пра шэсце бессмяротны полк, якое ў апошнія дзесяцігоддзі ўспрымаецца ў першую чаргу як дэманстрацыя ў падтрымку рускага свету. Цяпер гэтая акцыя пройдзе як у Мінску і абласных цэнтрах, так і ў іншых адносна буйных беларускіх гарадах. Прычым як мінімум у сталіцы акцыя пройдзе пад прыкрыццём расійскіх дыпламатаў. Яны таксама выйдуць на шэсце. Калі гэта адбудзецца, то будзе паказальнай падзеяй. І вось чаму. Нягледзячы на ўсю сваю прарасійскасць, Лукашенка і яго чыноўнікі заўсёды стрымана ставіліся да шэсця бессмяротны полк. Звычайна улады не давалі дазволу на яго правядзення, спасылаючыся на тое, што хопіць і мерапрыемстваў, арганізаваных імі самімі, а замест расійскай сімволікі яны прапаноўвалі сваю альтэрнатыўную. Такая насцярожанасць Лукашэнкі зразумелая. Ён асцерагаецца, каб прарасійскія сілы, калі ім даць надта шмат волі, не выйшлі з-пад ягонага кантролю і не стварылі пагрозу для ягонай аднаасобнай улады. Улічваючы крытычную залежнасць Лукашэнкі ад Масквы, задушыць іх тымі жа метадамі, як гэта было зроблена з апазіцыі, было б вельмі праблематычна. Так што пабачым, калі 9 мая той бессмяротны полк усё ж выйдзе на беларускія вуліцы, то значыць Лукашенка асабіста даў на гэта дазвол, ці быў вымушаны яго не забараніць. І гэты знак зусім не на яго карысць. Віцязь для Мікалая Карпянкова. Гаворка, праўда, не пра беларускі тэлевізар. Адыёзны намеснік міністра ўнутраных спраў працягвае рэалізоўваць сваю мару па насычэнні Беларусі сілавікамі. Цяпер ён стварыў чарговы атрад спецназу, на гэты раз у Віцебску, і назва там адпаведная. Віцязь. Гэта ўжо 13-ы атрад спецназу, створаны за апошнія пару гадоў, і цікава тут вось што. Раней нашыя крыніцы паведамлялі, што блакітная мара Карпянкова гэта стварэнне аналага расійскай Расгвардыі, асобнага сілавога ведамства, чыя галоўная задача гэта разгон пратэстаў і іншая сілавая барацьба з іншадумцамі. Карпянкоў нібыта хацеў бы нешта такое і ў Беларусі, прычым каб пасля такіх сілавікоў вывелі ў асобнае ведамства з ім на чале, і тады б Карпянкоў фактычна атрымаў пасаду роўную міністарскай. Па словах крыніцаў, праз такую актыўнасць у Карпянкова вельмі пагоршыліся адносіны з яго начальнікам, міністрам унутраных спраў Іванам Кубраковым. Праўда, калі гэтую інфармацыю апублікавалі, сам Карпянкоў публічна адхрысціўся і адвесіў кучу кампліментаў міністру. Маўляў, ніякіх канфліктаў з Кубраковым няма. І ўвогуле той цуд, а не начальнік. Слуга цару, айцец салдатам, ну і гэтак далей. Але ж фінальнае рашэнне ў здзяйсненні планаў замміністра будзе за Лукашэнкам, таму працягнем назіраць за далейшымі падзеямі і сігналамі, бо пакуль што Віцебшчына была адзіным рэгіёнам, дзе таго спецназу яшчэ не было. Таму галоўнае цяпер, што будзе далей. Калі стварэнне гэтых атрадаў спыніцца, то, напэўна, ніякай Белгвардыі ўсё ж не будзе. А вось калі яны ўсё ж працягнуць з'яўляцца, тады гэта ўжо будзе выразным сігналам, што Карпянкоў набліжаецца да сваёй мэты. Увогуле, чым бліжэй прэзідэнцкія выбары, тым больш у Лукашэнкі і яго прыхільнікаў страху і злосці. Праўладныя прапагандысты ўжо адкрыта заклікаюць знішчаць і забіваць тых беларусаў, хто не згодны з іх рэжымам. Сумна вядомая вядучая БТ Ксенія Лебедзева прыйшла на стрым да Азаронка, і яны нагаварылі такога, што любыя каментары тут просто залішнія. Я сейчас скажу, наверное, вещь, которую кому-то может не понравиться, но сегодня я за радикализм в нашей стране. Я за то, чтобы быть радикальным по отношению к нашим оппонентам, потому что они нас жалеть не будут. И те события, которые были в 2020 году, если что-то произойдет, они должны просто показаться сказкой. Их нужно уничтожать. И это не потому, что мы такие жестокие, агрессивные, а потому что нам нужно защищать свое. И если наш оппонент, наш враг, ничего другого не понимает, кроме как воздействия силой, то да, нужно применять эту силу. И вот эти синие жопы, им должны показаться просто сказкой. То, о чем они там писали. И я считаю, и всегда об этом говорю, что ту силу, которую тогда в 2020 году применял наш силовой блок, он делал правильно, он делал мало. Нужно было сильнее. Так, чтобы из головы выбивал всю эту дурь. Абсолютно согласен. Свае 5 копеек пра Лукашэнку вырашыў уставіць і яго памочнік па Гродзенскай вобласці, былы міністр унутраных спраў Юрый Караеў. Ён прыйшоў на мясцовае тэлебачанне і паразважаў там пра шкоднасць дэмакратыі. Маўляў, выбары 2 прэзідэнцкія тэрміны па 4 гады – гэта не для беларусаў. 4 года, максимум 8, и лидер страны должен обязательно уйти, да и понятия нет такого лидера, есть какой-то нанятый управляющий. Все это совершенно противоречит нашему советскому, нашему славянскому, нашему вот этому евроазиатскому духу и менталитету, где совсем история все по-другому складывалась, и мы этот путь нащупали.
когда у нас сильный руководитель республики, которого народ избрал, и он чем дольше продолжает руководить и строить, то есть он не временщик, как у них. Но это все преподносилось годами, как что-то плохое. Цікава тут, як змянілася рыторыка праўладных персанажаў за апошнія гады. Раней яны хаця прабілі выгляд, што ў Беларусі дэмакратыя. Тыпу, прэзідэнтам можа стаць хто заўгодна, але вы не паверыце, людзі кожны раз самі выбіраюць Лукашэнку. Цяпер жа, як бачым, усё наадварот. Яны змянілі пласцінку і шчыра дзівяцца, якая змена ўлады. Гэта не для нас, ды і ўвогуле нейкая фігня. Інданезійская паліцыя затрымала 30гадовага расіяніна, якога падазраюць у згвалтаванні беларускі. Дзяўчына заявіла, што яе трымалі ў палоне, пагражалі і здзекваліся, а затым згвалтавалі. Паліцыя вядзе расследаванне. Акрамя згвалтавання расейца падазраюць у падпалі вілы ў адной з мясцовых вёсак. Вядома, што мужчыну завуць Антон Сімутаў. Ён заснавальнік сеткі кальянных у Піцеры. Калі Сімутаў перабраўся на інданезійскі курорт, то арганізаваў там нешта накшталт секты, дзе лічыцца напаўбогам і альфа-самцом. Акрамя таго, розным знаёмым ён прадстаўляўся то крымінальным аўтарытэтам, то маёрам ФСБ, альбо пад псеўданімам Антон Ферамон. Пасля затрымання Сімутаў спачатку прыкідваўся вар'ятам, каб пазбегнуць пакарання. Прычым яго план амаль спрацаваў. Мужчыну змясцілі ў бальніцу, адкуль ён збег, голымі рукамі пагнуўшы краты на вокнах. Але праз пару дзён Сімутава ўсё ж злавілі, і цяпер шукаюць яшчэ 2 ягоных сябровак, якіх таксама падазраюць ва ўдзеле ў тым згвалтаванні. Малады беларус загінуў за мяжой. 32гадовы мужчына пайшоў у горны паход у швейцарскіх Альпах, але быў недастаткова экіпіраваны, і ў выніку ўсё скончылася кепска. Ён паслізнуўся ў небяспечным месцы і ўпаў у адтуліну глыбінёй больш за 100 метраў. Ратавальнікі знайшлі яго, але было ўжо позна. Цяпер асоба мужчыны высвятляецца. Яшчэ адзін касмічны сюрпрыз у нябёсах над Беларусю. На гэты раз незвычайны аб'ект бачылі жыхары Мінска, Гродна і Баранавічаў. Але гэта зноў не НЛА. Як аказалася, паходжанне ў аб'екта абсалютна зямное. Гэта ступені ракеты Falcon 9, якую запусцілі для выводу на арбіту некалькіх спадарожнікаў. Пасля аддзялення ад ракеты яе ступені згарэлі ў атмасферы, трохі папалохаўшы беларусаў. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале вас чакае чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, а таксама стаўце лайкі, дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.